Лепшая работа фотажурналіста ў Літвы можна ўбачыць у абласным цэнтры. Ініцыятарам экспазіцыі, прадстаўленай у гарадской выставачнай залі, выступіла генеральнае консульства Літоўскай рэспублікі ў Гродні. Вядома, што паміж краінамі-суседкамі існуе трывалае супрацоўніцтва, у тым ліку ў культурнай сферы. У экспазіцыі прадстаўлены лепшыя работы з 15-га конкурсу прэс-фота Літвы, створаныя з мэтай прафесійнага асвятлення найбольш значных падзей сучаснага жыцця. У Гродні экспануецца каля 100 здымкаў на тэму «Навіны, дыпламатыя, армія, спорт, гламур». Ва ўсіх рэпартажных фота адчуваецца моцны мастацкі падмурак. І гэта нягледзячы на тое, што ўдзельнікі вытрымалі жорсткія рамкі ўмоў конкурсу. А менавіта работы павінны быць максімальна непрадузятыя. Такім чынам, прадстаўленая на выставе падрабязна расказвае аб жыцці літоўцаў, што безумоўна дае магчымасць яшчэ лепш пазнаць і зразумець жыхароў суседняй Літвы.